Добрый дзень, паважаныя радыёслухачы. У эфіры радыёпраграма «Навагрудскія навіны» і бліжэйшыя 20 хвілін актуальную інфармацыю паведаю я, Вікторыя Крывапуст. Сёння чацвер, 2 ліпеня, і гэты дзень цікавы гістарычнымі падзеямі. Напрыклад, у 1603 годзе экспедыцыя Курбата-Іванова адкрыла возера Байкал. 2 ліпеня 1698 года быў атрыманы патэнт на першую ў свеце паравую машыну. Першым ужытым на вытворчасці паравым рухавіком была пажарная устаноўка, сканструяваная англійскім ваенным інжынерам і вынаходнікам Томасам Саверы. А вось у 1900 годзе здзейсніў палёт першы ў свеце дырыжабль жорсткага тыпу. Сёння адзначаюць свята міжнародны дзень сабак. І нягледзячы на тое, што яно не мае афіцыйнага статуса, гэта не перашкаджае ўсім сабакагадоўцам, кінолагам, любіцелям чацвераногіх гадаванцаў святкаваць яго, пачынаючы з 2012 года. Таксама сёння віншую калег. Міжнародны дзень спартыўнага журналіста адзначаюць ва ўсім свеце. А вось заўтра наша краіна адзначыць знакавае свята. Раённы выканаўчы камітэт і раённы савет дэпутатаў дасылаюць віншаванні. Дарагія ветэраны, паважаныя жыхары Навагрудчыны, сардэчна віншуем вас з усенародным святам, Днём незалежнасці Рэспублікі Беларусь і 82-й гадавінай з дня вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Гэтае свята па праву з'яўляецца самым дарагім у жыцці многіх пакаленняў, аб'ядноўвае ўсіх, хто шануе слаўную гісторыю нашай айчыны, верыць у яе годную будучыню і ўносіць свой уклад у яе росквіт. Яно стала увасабленнем гераізму, стойкасці, мужнасці і велічы духу нашага народа, які вытрымаў у барацьбе з нямецка-фашысцкімі захопнікамі. Вялікі подзвіг старэйшага пакалення сёння надзейна падмацоўваецца воляй сучаснікаў, якія выбралі ў якасці галоўнага прыярытэту развіцця незалежнасці мірную працу. Нашы поспехі – гэта вялікі ўклад у справу ўмацавання беларускай дзяржаўнасці. Свой дабрабыт мы ствараем самі, сваімі рукамі, сваёй працай і на сваёй зямлі. Ад усёй душы жадаем усім здароўя на доўгія гады, дабрабыту і шчасця, невычэрпнай энергіі, стабільнасці і поспехаў на карысць сваіх дзяцей і свайго народа. Напярэдадні свята запыталі ў жыхароў Навагрудка, што для іх Дзень незалежнасці Рэспублікі Беларусь. День независимости – это важнейший праздник для каждого из нас. В Новогрудке с его богатейшей историей это чувствуется особенно остро. Мы помним свое прошлое, чтобы уверенно строить настоящее. И хочется пожелать мира, добра и процветания нашей любимой Беларуси. Это день, когда я понимаю, я не просто человек, который живет в маленьком городе, я часть большой страны, у которой есть своя история, свои герои и свое будущее. И в этот день я хочу сказать спасибо всем тем, благодаря кому у нас мирное небо над головой. Для меня День независимости, наверное, главный государственный праздник, который символизирует суверенность, свободу и дань памяти подвигу народа, а также повод гордиться своей страной и любить ее. День независимости является значимым праздником и для нашей семьи. Ведь именно он напоминает нам о сплоченности белорусского народа во имя мира и процветания нашей земли. Наша семья активно принимает участие в праздновании Дня независимости. Мы участвуем в праздничных концертах, в вечернем фейерверке. С учащимися Новогрудского торгово-экономического колледжа мы проводим различные тематические, кураторские информационные часы, таким образом прививая любовь к родине. На мой взгляд, День независимости – это не просто красная дата в календаре. Это дань героизму и стойкости белорусского народа, самоотверженной борьбе подпольщиков и партизан, беспримерному подвигу тех, кто поднимал республику из руин, строил заводы, дома, школы, кто выпускал первую продукцию на предприятиях. Дата 3 июля для нашего народа священная, как и память о подвиге народа. Она является национальным символом единства и победы в борьбе за свою свободу. Важно отмечать этот праздник, чтобы помнить, мы отдельный народ, и у нас есть своя история и свое будущее. И это будущее зависит от нас. Но главное – это любовь, простая, настоящая. Любовь к нашим бескрайним полям, где ветер гуляет на свободе, к тихим озерам, в которых отражается небо, к сосновым барам, где пахнет смолой и детством, к рассветам, которые здесь особенно красивые, к нашей земле, спокойной, щедрой, родной, к нашим людям, которые сохраняют нашу Беларусь. Беларусь – это место, где бьется мое сердце.
Это праздник с историей, не придуманный, не искусственный, настоящий, потому что он пережен, выстрадан и заслужен. Мы в Новогрудке это особенно чувствуем. Здесь все дышит прошлым. И когда я вижу, как мои соседи, друзья, знакомые выходят на улицу с флагом, я понимаю, мы едины, и это здорово. Для меня День независимости – это прежде всего День благодарности и, конечно же, памяти. Это праздник мирного неба, которое подарило нам героическое поколение Великой Отечественной войны. Независимость – это наша возможность жить, учиться и строить будущее в родной стране. Сегодня этот день напоминает о связи поколений, о гордости за наше прошлое и о нашей личной ответственности за то, какой Беларусь будет завтра. С праздником! Торжественное мероприятие стартует 3 июля в 15:00 на площади Ленина. В 22:55 споем гимн Республики Беларусь вместе. Новогрудчан и гостей ожидает праздничный фейерверк. На протяжении праздника будут работать интерактивные и тематические площадки, фотозоны, лотереи, выставки, торговые объекты и атракционы. Приглашаем! А зараз працягваем праграму навінамі краіны і рэгіёна. Напярэдадні Дня незалежнасці Рэспублікі Беларусь памілаваны 32 чалавекі, 28 з якіх асуджаныя за злачынствы экстрэміскай накіраванасці. Адпаведны указ падпісаў прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко. Паведамілі Белта ў прэс-службе беларускага лідара. Кіраўніком дзяржавы памілаваны 20 жанчын і 12 мужчын. Рашэнне прынята на падставе прынцыпу гуманізму ў адносінах да асуджаных і іх сем'яў. Усе яны хадайнічалі аб памілаванні, прызнаючы віну і раскайваючыся. 35-й міжнародны фестываль мастацтваў «Славянскі базар» у Віцебску адбудзецца з 14 па 20 ліпеня 2026 года. І ў гэтым годзе гімн фестывалю прагучыць у новай аранжыроўцы. Аб гэтым гаварылі ў Доме радыё, дзе адбылася творчая сустрэча з народным артыстам Беларусі, вядомым кампазітарам Леанідам Захлеўным, перадае Белта. Аўтар прызнаўся, што песня, без якой сёння немагчыма ўявіць галоўны музычны фестываль лета, стваралася на адным дыханні. Сёлета да 35-га фестывалю «Славянскі базар» арганізатары падрыхтавалі сюрпрыз. Знакаміты гімн прагучыць у новым сучасным перакладанні. Адказнасць за стварэнне новай аранжыроўкі класікі ўзяў на сябе кампазітар Леанід Шырын. Паводле яго слоў, адноўленая версія аб'яднае ў сабе эстрадных, фальклорных і класічных выканаўцаў, што павінна праілюстраваць жанравую разнастайнасць віцебскага фестывалю. Ініцыятыву маштабнага творчага пераасэнсавання падтрымалі і кіраўніцтва фестывалю. Генеральны дырэктар Цэнтра культуры Віцебск, дырэктар славянскага базару Глеб Лапіцкі падкрэсліў, што размова ідзе не аб павярхоўным рэміксе, а менавіта аб якасным сучасным чытанні з павагай да класічных канонаў. Нагадаем, што песня «Усе кветкі ліпеня» не губляе сваёй актуальнасці амаль 40 гадоў. Упэўнены, што віцебская публіка ў летнім амфітэатры сустрэне яе абноўленае гучанне з асалодай. З 1 студзеня бягучага года Беларусь наведала больш 104 замежных грамадзян з 38 краін, уключаных у спіс бязвіза. Большасць вандроўцаў прыехала з краін суседзяў Беларусі, Літвы, Латвіі і Польшчы. Усяго з 15 красавіка 2022 года нашу краіну наведалі 1 362 250 жыхароў Еўропы. З Латвіі прыбылі 435 323 чалавекі, з Літвы 700 533 чалавекі, а з Польшы 151 251. У рамках пашыранага бязвізу для 35 еўрапейскіх дзяржаў з 19 ліпеня 2024 года ў Беларусь уехалі 75 143 чалавекі. Нагадаем, што кіраўніком дзяржавы прынята рашэнне аб прадаўжэнні бязвізавага ўезду для грамадзян 38 еўрапейскіх краін да 31 снежня 2026 года уключна. У сувязі з часовай адсутнасцю старшыні Навагрудскага раённага выканаўчага камітэта 8 ліпеня прыём грамадзян і юрыдычных асоб з 8 да 13 гадзін у райвыканкаме будзе праводзіць першы намеснік старшыні Навагрудскага райвыканкама Іванчык Мікалай Мікалаевіч. 8 ліпеня кіраўнік спраў Навагрудскага раённага выканаўчага камітэта Латушка Віталій Іванович будзе праводзіць прыём грамадзян і юрыдычных асоб з 8 да 13 гадзін у раённым выканаўчым камітэце, кабінет нумар 54. Увага!
Прыём ажыццяўляецца па папярэднім запісе. Запіс на прыём завяршаецца за 1 працоўны дзень да прыёму. Запіс на прыём па тэлефоне 8 015 97 4 26 39. 3 ліпеня медыцынскія ўстановы будуць працаваць па графіку святочнага дня, а 4 ліпеня па графіку суботы. Экстранная медыцынская дапамога ў святочныя дні будзе аказвацца ў поўным аб'ёме. Дзяржаўнае прадпрыемства Навагрудскае прадпрыемства меліярацыйных сістэм папоўніла свой тэхнічны парк сучасным універсальным навясным агрэгатам. Ён прызначаны для драблення драўляна-хмызняковай расліннасці, правядзення рэкультывацыі зямель і ўцягнення ўчасткаў, якія не выкарыстоўваюцца ў сельскагаспадарчы абарот. На першы погляд, ратаватар не ўяўляе сабой магутную тэхніку, але ў працы ўсё інакш. За лічаныя хвіліны высокая трава, густы хмызняк і тонкія дрэвы, якія растуць шчыльнай паласой, ператвараліся ў мульчу. Агрэгат эфектыўна спраўляецца з бураломам, валамі, што значна пашырае сферу яго прымянення. Дмітрый Григор'еў, дырэктар прыватнага прадпрыемства «Амак Бел», расказвае. Диаметр ротора составляет 700 мм, рабочая ширина 2300. Необходимая мощность энергосредства для эффективной работы от 300 лошадиных сил. Мы используем трактор «Беларусь 3522». Прекрасно себя показал в комплексе с этим оборудованием. Золотая фишка этого устройства в том, что в данном агрегате находится двухскоростной редуктор, позволяющий нам выполнять измельчение древесно-кустарниковой растительности на оборотах ВОМа 1000 оборотов в минуту, а также выполнение рекультивации земли на оборотах ВОМа 540 оборотов в минуту для более эффективной работы в земле для измельчения корневой системы. Тэхніка ў рабоце была прадстаўлена кіраўнікам сельскагаспадарчых прадпрыемстваў і дарожнай службы. Удзельнікі мерапрыемства змаглі наглядна ўбачыць магчымасці агрэгата і ацаніць яго прадуктыўнасць у палявых умовах. Адзначым, што на сённяшні дзень у Гродзенскай вобласці гэты ратаватар ёсць толькі ў Навагрудскім ПМС. Мікалай Іванчык, першы намеснік старшыні райвыканкама, выказаў сваю думку. Для ПМС я вижу, что действительно на самом деле достойная техника. Она позволяет исключать некие виды работ, которые были проводимы ранее, и с нехватком все-таки людских ресурсов, тех, которые мы чувствуем не только в сельском хозяйстве, но и в наших других организациях. Поэтому это очень тема актуальна. Такія машыны асабліва актуальныя ў перыяд актыўнай работы па ўводу ў абарот зямель, якія не выкарыстоўваюцца, паколькі дапамагаюць аператыўна і эфектыўна вырашаць задачы па іх расчыстцы і падрыхтоўцы. А землі павінны прыносіць карысць, у тым ліку і так званыя рэзервовыя плошчы. Кіраўнікі спецыялісты гаспадарак цудоўна разумеюць, укладанне ў меліярацыю акупляецца ў выглядзе высокіх уражаяў. Гэту думку падтрымаў і Евгений Башко, дырэктар адкрытага акцыянернага таварыства «Прынеманскі». Площади, которые долгое время не используются, они должны быть введены в обороте сельхозпредприятий. Это наши резервы, на которых сегодня можно получать прибыль и результаты, потому что, давайте говорить как есть. То есть вопросы есть, для этого есть и мы, есть такая техника, чтобы их решать. Поэтому однозначно палец вверх за такую технику. За штурвалам новай тэхнікі трактарыст Юрый Цыбуль. Пакуль прыглядаецца, але, як прызнаецца, рэч карысная. Когда сильно заросли, помедленнее, где редко, быстрее иду, по-разному. Учимся на ошибках своих. Где-то так. В следующий раз лучше получаться будет. У гэтым годзе ў арганізацыі больш за 420 гектараў у працы. Немалая плошча адведзеная для працы новага агрэгата, адзначае Жылюс Павел, дырэктар дзяржаўнага прадпрыемства Навагрудская ПМС. Белагра была выставка, мы ездили, и там я встретил представителей этих, и мы с ними договорились. Я им сказал сразу, если у вас это сможет произвести у нас измельчение лозы, потому что очень большой вопрос, тогда мы вас рассмотрим вариант приобретения. На данный момент вот сегодня мы это, собрались и увидели, что на самом деле этот аппарат он производит, дает нам тот результат, который мы, планировали. Поэтому будем дальше планировать и будем расширяться. На данный момент, чтобы понимали, что вот такой аппарат, этот аппарат, ротоватор, он в Гродненской области только единственный в Новогрудском ПМС, поэтому для того, чтобы
показать его эффективность работы, мы будем в июле месяце, планируем, по крайней мере, провести семинар, собрать всех директоров предприятий мелиоративных систем в Гродненской области и будем показывать, как он работает и наши возможности. Есть еще кое-какие тоже новшества там у нас, тоже будем показывать, передавать опыт. Рубрика «Оперативная обстановка». Сотрудники Новогрудского РОВД продолжают проводить комплекс оперативно-розыскных мероприятий, направленных на установление лиц, совершивших преступления. По части 1 статьи 209 Уголовного кодекса Республики Беларусь в отношении преступника, который 11 июня в сети интернет в мессенджере Telegram мошенническим путем под предлогом продажи качелей завладел 350 белорусскими рублями жительницы города Новогрудка, которые она перевела на счет неизвестного банка. На приусадебных участках жителей Новогрудского района, а именно деревня Каменка, Вересково, Раховец, деревня Большие Воробьевичи, агрогородок Нигневичи и Петревичи, сотрудниками РОВД обнаружены и изъяты наркосодержащие растения, дикорастущий мак. В соответствии со статьей 17.1 КАП Республики Беларусь, незаконный посев или выращивание растений либо грибов, содержащих наркотические средства или психотропные вещества, без цели их сбыта или изготовления либо иного получения наркотических средств или психотропных веществ, влекут наложение штрафа в размере до 20 базовых величин. Зарегистрировано происшествие в сфере АПК. 24 июня на территории сельскохозяйственного предприятия Новогрудского района в состоянии алкогольного опьянения 1,13 промилле на рабочем месте задержан животновод, житель Новогрудского района. Безопасность на воде. Информацию дает председатель районной организации «Освод» Николай Китко. Даже если ребенок умеет плавать, это не гарантирует его полной безопасности. Вода не прощает беспечности. Особо хотелось бы отметить, что несчастные случаи происходят не только на официальных пляжах и открытых водоемах. Трагедии нередко случаются на закрытых территориях, копанях, искусственных водоемах, бассейнах и прудах, расположенных на территориях частных домовладений и дачных участков. Такие места представляют серьезную опасность для детей. Владельцы обязаны обеспечить безопасность подобных объектов, установить ограждения, постоянно контролировать нахождение несовершеннолетних рядом с водоемами. Уважаемые родители, не оставляйте детей без присмотра ни на минуту, даже на мелководье. Разрешайте купание только в специально оборудованных и разрешенных местах. Запрещайте детям нырять в незнакомых местах, прыгать с мостов, пирсов и других сооружений. Не допускайте нахождения детей у водоемов без сопровождения взрослых. Помните, что употребление взрослыми алкоголя во время отдыха у воды значительно снижает контроль и может привести к трагическим последствиям. Очень важно постоянно разговаривать с детьми о последствиях необдуманных поступков и личным примером показывать ответственное отношение к безопасности. Безопасность детей начинается с внимания взрослых. Ни одна профилактическая работа не заменит родительского контроля, заботы и ответственности. Только совместными усилиями семьи, школы и Освод мы сможем сделать летний отдых наших детей безопасным и сохранить самое ценное – человеческую жизнь. 4 ліпеня сваё прафесійнае свята адзначаць работнікі і ветэраны спажывецкай кааперацыі. Прыміце самыя шчырыя віншаванні. Сваёй працай вы ўносіце значны ўклад у сацыяльна-эканамічнае развіццё раёна, паляпшэнне гандлёвага абслугоўвання насельніцтва. Дзякуючы вам вырашаюцца жыццёва важныя праблемы сельскіх жыхароў. Спажыў-кааперацыя забяспечвае іх таварамі і паслугамі, займаецца перапрацоўкай сельскагаспадарчай прадукцыі. Паважаныя сябры, упэўнены, што наперадзе ў вас шмат значных праектаў і планаў, якія будуць з поспехам рэалізаваны. Жадаем вам новых працоўных поспехаў, стабільнасці і росквіту, моцнага здароўя, шчасця, дабрабыту вам і вашым блізкім. Да віншаванняў далучаецца раённы выканаўчы камітэт і раённы савет дэпутатаў.
І гэта ўсе навіны на сёння. З вами была Вікторыя Крывапуст. Сустрэнемся ў панядзелак.